наши души стали чистей. Иди, иди, худшей, грех спыни и голос твой почуй, Божьей лаской душу уратуй на кожне месце и у кожний час. Єсус чекає нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Апостол Петр и наставник народов Павел навучили нас, Пане, Твоему закону. Розпочинаємо, дорогі брати і сестри, святую імшу во увигилию, коли костел Маті успоминає двох великих апостолов, апостола Петра и апостола Павла. А ми сьогодні, як кожної суботи, приходимо до подножия Матці Божої з нашими просьбами і інтенціями і довіряємося їй, ка проси її заступництва, отримати потрібні ласки. Молимся, як подяка Матці Божої за отримані ласки з просьбою о власті здоров'я, моці духа у хворобі для гонорати, а так само об опеці Божій і ласк Божих для Тереси, для її дітей і внуків. Молимся об ласках Божьей милосердности для Андрея, позбавления от недобрых схильностей и становления на шлях збавления. Молимся об здоровье души и тела для Павла Склеповича и для Петра Чаплинского, об опеце Матці Божией Ченстаховской для их и потребных ласк Божих для их. Так само молимся за святоров и сестер законных з нашей парафии, об дарах Духа Святого и заступництва Матці Божией. А теперь станем у правде и вызнаем, что мы являемся грешными и слабыми, как мы могли годно удельничать у этой наисвятейшей веры. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий,
які береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядешь правоучайся, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Пане наш Боже, про святых апостолов Петра и Павла Ты дал своему костелу грунтовные основы веры. Проси заступництва нам да поможи и приведи нас до вечного избавления. Прос Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи во водарицу едности Духа Святого, Бог праз усі веки вечные. Амен. Читание книги «Деял апостолов» у тыя дни. Петр и Ян ішли у святыню на молитву о 9 године, и был там человек ульгав от нараджения, якого носили и садили штодня каля брамы святыни, что звалася Пригожай, каб ён просил милостиню у тых, кто уваходил у святыню. Ён убачыў Петра и Яна, якія збіраліся ўвайсці ў святыню, і папрасіў у іх міластыню. Пётр з Янам зірнулі на яго і сказалі: «Паглядзі на нас». І ён паглядзеў на іх, спадзяючыся што-небудзь атрымаць. Пётр сказаў: «Срэбра і золата не маю, але што маю, тое табе даю. У імя Єсуса Христа з Назарету устань і хадзі». І ўзяў яго за правую руку і падняў яго. І адразу умацаваліся ногі яго і ступні. Ускочыў, устаў і пачаў хадзіць. І ўвайшоў з імі ў святыню, ходзячы, падскокваючы і славячы Бога. Усе людзі бачылі, як ён хадзіў і славіў Бога, і пазналі яго, што гэта быў той самы, які сядзеў каля прыгожай брамы святыні дзеля міластыні, і напоўніўся жахам і здзіўленнем ад таго, што сталася з ім. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. По всей земле расходится их голос, по всей земле расходится их голос. Небесы обвещают славу Божию, про справу рук Его рассказывая небосхил. День дню оповедая слово, ночь ночи открывая веды. По всей земле расходится их голос. Нема мовы и нема слова, але чуется их голос. По всей земле расходится их гук, и до межу сусвету словы ихния. Для солнца там шатер у их. По всей земле расходится их голос.
Czytanie posłania świętego apostoła Pawła do Галатов. Браты, открою вам, что Евангелие, якое я обвящал, не от человека, бо и я принял его и был научен не от человека, а дякуючи объявлению Иисуса Христа. Ви чули про моє раніше життя у юдаїзмі, як жорстко я переслідував костел Божий і нищив його. Я перевышил у юдаизме многих одногодков з моего народу, будучи занадто затямним прихильником традиций моих продков. Коли ж Бог, выбравши меня от улоня мати моей и покликавши своею ласкою, пожадал объявить праз меня своего сына, как я проповедовал его язычникам. Я не почал ж одразу раиться с телом и кровью, и не пошел у Иерусалим до апостолов, які были мои попередники, а пошел у Арабию и знов вернулся у Дамаск. Після простри годи я пошел у Иерусалим, наведать Кефаса, и пробачил, и пробыл у його 15 днів. Інших з апостолів я не бачив нікого, окромя Якуба, брата Пана. У тим, що я пишу вам, Бог мне свідка, нема мани. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пане, Ты усё ведаешь, Ты ведаешь, что я люблю Тебе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. Коли ж Иисус вернулся перед своими учнями и поснедал с ими, сказал Симону Петру: «Симоне, сын Яна, ти любишь ты меня больше, чем яны?» Той отказал ему: «Так, Пане, ты ведаешь, что я люблю Тебе». Иисус скаже ему: «Паси ягнят моих». Знов каже ему другий раз: «Симоне, сын Яна, ти любишь ты меня?» И он отказал: «Так, Пане, ты ведаешь, что я люблю Тебе». Иисус скаже ему: «Паси овечек моих». И каже ему третий раз: «Симоне, сын Яна, ти любишь ты меня?» Петр засмутился, что третий раз пытался у его: «Ти любишь ты меня?» И сказал: «Пане, ты усё ведаешь, ты ведаешь, что я люблю Тебе». Иисус скаже ему: «Паси овечек моих». Сапраўды, кажу Тебе, коли ты был молодейший, то подперезвался сам и ходил, куды хотел. Коли ж состарился, то вытягиваешь руки свои, и інші подпяража, и поведе, куды не хочешь. А говорил так, каб зазначить, якой смертью той уславить Бога. И після гэтых слов каже ему: «Иди за мной». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Умиловану Христе Пану, брати і сестри, переживаючи вігілію урочистості апостолів Петра і Павла, напевно, із года у год ми для себе нічого
новага, напэўна, на першы позірк сабе новага мы можам не ўбачыць у гэтых двух апосталах, новай інфармацыі, можа, нейкай. Але, нягледзячы на тое, што тэксты літургічныя тыя ж самыя, тое ж самае Евангелле, але дзякуючы моцы і падтрымцы Духа Святога, які заўсёды да нас прыходзіць падчас малітвы, які нас натхняе, які адкрывае нашыя вочы, нашыя сэрцы, то мы можам сабе штосьціка да новае адчыніць і адкрыць і пазнаць. Сёння трошачку мы звернем, безумоўна, на уклад і развіццё апосталаў Пятра і Паўла для Касцёла, бо менавіта іх заўсёды параўноўваюць нібыта два лёгкія у чалавечым целе. Бог стварыў так, каб у нас былі два лёгкія, якія ўзаемадзейнічаюць і якія неабходныя для нашага здаровага жыцця. Так і падобна адбываецца і адбылося з Пятром і Паўлам, два вучні Езуса Хрыста, дзве увогуле розныя гісторыі паклікання і, безумоўна, гісторыя жыцця і стыль жыцця, але іх аб'ядноўвае Езус Хрыстус. Як мы добра ведаем, першым, хто сустрэў Езуса і пайшоў за ім, гэта быў святы Пётр. Езус паклікаў яго з працы рыбака. Тады ён стаў рыбаком людзей. І заслуга Пятра была ў тым, што ён першы з апосталаў прызнаў Езуса як доўгачаканага Месію. З тэкстаў літургічных і з Евангелля мы даведваемся, што Пётр меў такі запальчывы характар, быў такім вельмі чалавекам складаным. І ў яго таксама былі свае праблемы і слабасці. У парыве эмоцый, як мы ведаем, ён пакляўся вернасці Езусу. Тым часам, перш чым заспяваў певень у тую ж ноч, ён тройчы адрокся ад яго. Безумоўна, ён і сумняваўся у тым, увогуле адносна любові, але, на шчасце, напрыканцы свайго жыцця ён усё ж такі болей распаліўся у гэтай Божай міласэрнасці. Быў момант, калі ён горка заплакаў і прыняў прабачэнне Езуса у сваім сэрцы. Пасля уваскрасенні Езуса ён тройчы прызнаўся у сваёй любові і адданасці Месіі. Ён быў верны да канца свайго жыцця. І, як мы добра ведаем, ён, як і апосталы іншыя, акрамя апостала Яна, ён памёр пакутніцкай смерцю. Шлях апостала Паўла быў трошку іншым. Ён быў адукаваным фарысеем, лічыў сябе рэлігійным чалавекам. Ён вельмі добра выконваў старазапаветны закон, які дасканала ведаў Святое Пісанне. Ён быў настолькі перакананы ў каштоўнасці старога закону, што ён дыхаў нянавісцю да вучняў Езуса.
І менавіта ён узначаліў пабіццё камянямі першага хрысціянскага мучаніка Стэфана. Аднак у яго жыцці здарылася нешта такое, чаго ён ніколі б не змог спланаваць сам. Па дарозе ў Дамаск ён атрымаў адкрыццё ад Бога. Езус асабіста заступіўся за яго. Ён страціў зрок. Гэта, скажем так, такая сімвалічная падзея, бо раней ён меў фізічны зрок, але не мог распазнаць Езуса як адзінага збаўцу і месію. Ён паверыў толькі тады, калі ён пачуў голас Езуса. Пасля ахрышчэння і атрымання дару Святога Духа, безумоўна, яму было нелёгка, бо хрысціянская супольнасць не хацела верыць і прымаць яго. І сама менавіта верыць яму, што ён навярнуўся. Толькі праз некалькі гадоў, калі ён паказаў, што яго навяртанне яно не было імгненным і павярхоўным, яго прынялі старэйшыны касцёла. Як мы чулі, ён сустрэўся з апосталам Пятром у Іерусаліме. І таксама ён быў ім пасланы і даручаны да місіі, каб развіваць і гаварыць добрую навіну для народаў язычніцкіх. Жыццё Пятра і Паўла дапаўняе толькі адно. Гэта, як у чалавека ёсць два лёгкія, якія дазваляюць нам глыбока дыхаць. Гэта Евангелле, гэта пакліканне, гэта вера у Езуса Хрыста. Іхны ўклад у развіццё касцёла вельмі моцны і шматмоўны. Але, безумоўна, як і кожны святы, яны вучаць кожнага з нас і, безумоўна, паказваюць нам праўду, што, негледзячы на нашу адукацыю, негледзячы на наш статус, негледзячы на унешнія параметры людскія, тое, што бачна толькі вокам чалавечым, Бог заўсёды бачыць у сэрца чалавечае. У Пана Бога няма нічога, скажем так, непрадуманага, і, безумоўна, Езус Хрыстус, ён заўсёды мае планы на кожнага з нас. І сённяшнія святыя, яны нас вучаць, безумоўна, веры. Пётр апостал паказвае нам адну вялікую праўду, што вера, якую, скажем так, задатак веры мы атрымалі падчас святога хросту, яна, гэты, скажем так, прарастак веры, ці вера, яна ўзрасце, яна залежыць не толькі ад бацькоў і бацькоў хросных і атачэння, але таксама ад кожнага з нас. Бо вера – гэта шлях паступовага росту. Езус прыходзіць у наше паўсяднёўнае жыццё, у нашу працу, у нашы абавязкі і заклікае нас быць ягонымі вучнямі. І калі я
гэтую веру прыму, калі я яе прызнаю, і калі я, безумоўна, давяраю Езусу ў маім жыцці і кажу тое, што Езус – гэта сапраўдны Месія і мой збаўца, то моя праца і мае адносіны не толькі з Богам, але адносіны і ў маёй сям'і, на працы і між намі усімі, яны будуць мяняцца, бо ў гэтыя адносіны увойдзе сам Езус. Бо, як мы добра ведаем, што калісьціка Езус сказаў тое, што прасіце і будзе вам дана. І Езус Христус хоча, каб мы рабілі тое ж самае, але не як інш. Бо кожны дзень, кожны год, кожную хвіліну чалавек, ён мяняецца. Ён ужо не той, які быў калісьціка. І, безумоўна, калі мы давяраем Езусу ў нашай штодзённасці, калі мы нашу веру культывуем і даем яе ўзрост у нас, то, безумоўна, чалавек, ён мяняецца, і мяняецца ў лепшым сэнсе. І таксама Пётр вучыць нас, не гледзячы на нашыя слабасці, на нашыя грахі, на нашу часам нявернасць, Бог нас не выкрэслівае з свайго плану збаўлення, пакуль я сам сябе не выкрэслю з яго. Апостал Павел вучыць нас, што можна быць належным чынам рэлігійным чалавекам, клапаціцца пра чысціню сваёй душы, сваёй веры, развівацца ў веры, расці, мець нейкі пэўны ўзрост, але ва ўсім гэтым губляць любоў Бога і таксама губляць любоў да Езуса. Да свайго навяртання Павел жыў як тыповы фарысей. Сваімі ўласнымі намаганнямі ён хацеў заслужыць збаўленне, якое, безумоўна, вельмі цяжка атрымаць самому сябе. Яму было вельмі цяжка прыняць тое, што Бог ёсць, што ён без Бога не можа сябе ўратаваць. І таксама ёсць такое меркаванне, што чаму Павел быў такі жорсткі і ён вельмі часта кідаў людзей у вязніцы з того боку, з того паводу, што яны вызнавалі веру ў Езуса, бо Павел быў перакананы спачатку тое, што чым болей ён будзе кідаць людзей у вязніцы, тым, скажем так, будзе ён бліжэй да свайго збаўлення. Тое, што Бог яго будзе благаслаўляць праз гэта. Але, аднак, пасля навяртання ён зразумеў толькі адно, што плёнам збаўлення з'яўляецца справы любові і міласэрнасці. Таму, дарагія браты і сёстры, няхай кожны з нас сёння яшчэ пераглядзіць гэтыя две сённяшнія фігуры, гэтых двух апосталаў, і, безумоўна, няхай кожны з нас у сваім сэрцы так па-сапраўднаму адкажа, ці я на сённяшні дзень, на сённяшні момант больш падобны да апостала Пятра ці да апостала Паўла. Паўстанем
и вызнаем нашу веру. Веру у Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего единородного, Зайца народженого перед усими веками, Бога от Бога, святого от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого нестворенного, одиносудного Отцу, праз якого усё сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления зашел ся Духа Святого. Укрzyżowany tak samo za nas przy Pąckim Piłacie, był zamuczony i pochowany, i na trzeci dzień uwaskros powodle Pisania, i uzeszł na nieba, siedzieć praworucz Ojca, i znowu przyjdzie w chwale sądzić żywych i pomierłych, i Jego władarstwu nie będzie końca. Wierzę Ducha Świętego, Pana i Żywotwórcu, jaki z Ojca i Syna pochodzić, jakomu razem z Ojcem i Synem należeć poklonienie i chwała, jaki przemawiał przez proroków. Wierzę u jedyny święty katolicki apostolski Kościół, wyznaję jedyny chrzest dla odpuszczenia grzechów i czekaję u wskrzeszenia pomierłych i życia wiecznego u budущym świecie. Amen. Z radością świadkujący Wigilię świętych apostołów Piotra i Pawła, uzniesiemy do Boga nasze prośby u intencjach Kościoła i всего światu. Молимся за Святого Отца, каб Он непохитно оборонял веру и запаливал у людских сердцах любовь до Иисуса. Тебе просим. Молимся за biskupów i святоров, каб они с отданностью апостолов обвещали свету Христовое избавление. Тебе просим. Слухай нас, Пане. Молимся за всех христианов, каб ніякі земные выгоды не смогли их отвести от веры. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за миссионеров, каб заступництво святых апостолов умацовывало у их проповедовании Слово Божие. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за усіх визнавців Єзуса, каб, узрастаючи у любові до Бога, яны імкнулися до повної єдності у правді. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут присутних, каб ми своїм життям підтверджали віру, якую ми визнаємо своїми вуснами. Тебе просим. Боже, прийми наші молитви і учені, каб про заступництво святых апостолов Твой Костел узрастал у правдивой веры, праз Христа Пана нашего. Amen. Віру, Пanie, з греху збавив нас усіх. Віру чоловіком стався Божий Син, то загад любові криш на плечі брать, у костьолі сакраментом найсвятейшим стать. Ты ведешь у вечность нас, где чекає рай, и до сердца притуляешь. Ты ведешь у вечность нас, где чекає рай, и до сердца притуляешь. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего,
а так само на користь нам і усьому Костьолу святому. Милосердный Боже, мы приносим на Твой алтарь ахвярные дары во урочистость святых апостолов Петра и Павла, и хоть снимаем особистых заслугов, сподеемся, что Ты нас збавишь про свою милосердность, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, I z duchem Twoim угору серце, znosим ich do Pana. подякуємо Пану Богу нашому. Godne гэта i sprawiedliwe. Сапраўды годна гэта справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче всемагутны, вечны Божа. Ты дазваляеш нам з радасцю аддаваць пашану святым апостолам Петру і Павлу. Петр першым вызнаў веру ў Христа, і сыноў Ізраіля, якія навярнуліся, заснаваў першы касцёл. Павел атрымаў ласку яснага разумлення праўды веры і стаў настаўнікам паганскіх народаў. Яны хоць і розным чынам сабралі ў адну сям'ю вызнаўцаў Христа і злучаныя ў нябеснай хвале разам прымаюць пашану на зямлі. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дзякуючи, що учини нас згодними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсіяний по усім світі, удоскональ його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надію на воскрешення,
і пра ўсіх, хто твоя ласка адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло обличчя Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб ми заслужили удзел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, все святим Юзефом і Єбранником, все святими апостолами і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тобі, каб з ними ми хвалили, прославляли Тебе, про Сина Твоего, Єзуса Христа. Прас Христа с Христом і у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Памятаючи збавенные заповеди Божьим наставлением научанные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, да ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое Владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живеш и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И за Духом Твоим Передайте ближнему знак супокою. покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликана на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажу толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Пред Паном нашим станьмо на колени, честь найвышейшу дай Ему люд верный, моцая хвяры, збавчае крыжовой, Он сам приходить у
згуби ратуй і надію пошли. О, Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, от згуби ратуй і надію пошли. Молимся. Ласкаве Боже, покорно Тебе просим, завсёды Отцова Небесный посилкам Твоих верных, яких Ты святил наукой апостолов, праз Христа Пана нашего. Амин. О найсвятейшая гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муки нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, одине в Тройце, Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Тройца, Единый Божа, змилуйся над нами. Серця Єсуса, Сина Отця спредвічного, змилуйся над нами. Серця Єсуса, во лоні Деви Маті Духом Святим створеное, змилуйся над нами. Серця Єсуса, со Словом Божьим істотно з'єднаное, змилуйся над нами. Серця Єсуса, безмежной величи, змилуйся над нами. Серця Єсуса, святыня Бога, змилуйся над нами. Серця Єсуса, селіба найвищейшого,
серця Єсуса, усілякої хвали найдостойніша є, змилуйся над нами. Серця Єсуса, володари з'єднання всіх серців, змилуйся над нами. Серця Єсуса, у яким усі скарби мудрості і умілості, змилуйся над нами. Серця Єсуса, у яким уся повнота божства, змилуйся над нами. Серця Єсуса, уподобання Отця Небесного, змилуйся над нами. Серця Єсуса, з повноти якого ми всі отримали, змилуйся над нами. Серця Єсуса, прагод вічних вишиняв, змилуйся над нами. Серця Єсуса, терпливої великої милосердності, змилуйся над нами. Серця Єсуса, щодре для всіх, хто до тебе звертається, змилуйся нами. Серця Єсуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Серця Єсуса, умилостивлення за грехи наші, змилуйся над нами. Серця Єсуса, наповнене зневагами, змилуйся над нами. Серця Єсуса, злочинствами нашими змучене, змилуйся над нами. Серця Єсуса, послухмяне ажно до смерти, змилуйся над нами. Серця Єсуса, дідой пробитое, змилуйся над нами. Серця Єсуса, криниця усілякого сутішення, змилуйся над нами. Серця Єсуса, життєю воскрешення наше, змилуйся над нами. Серця Єсуса, супокой поєднання наше, змилуйся над нами. Серця Єсуса, живая хвяра за грехи наші, змилуйся над нами. Серця Єсуса, збавлення тих, хто на тебе сподяється, змилуйся над нами. Серця Єсуса, надія тих, хто в тобі помирає, змилуйся над нами. Серця Єсуса, радость усіх святих, змилуйся над нами. Баранку Божий, який
Jezu cichy i pokorny z serca. Uczyni serce nasze do Twojego podobnymi. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, гляна сердце намильшего Сына Своего и на хвалу и хвяру, якую Он складає Тебе за нас грешных. Змилуйся над тими, кто просит Твоей милосердности, и даруй ему имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобой живи и владарец на веки вечные. Amen. О Єзу, намилейший Откупитель роду людского, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоего алтара. Ми Твоя власність і Тобі належать хочемо. Сьогодні кожен з нас щиро дається на святейшему серцу Твоему, как еще боль з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу навоскавейший, и притулю усі до святого сердца Своего. Благодаром будь с нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступились от Тебе, але й синам марнотравним, які покинули Тебе. Допоможи, щоб якнайхутчей вернулися яни у батьківський дом і не згинули від нестачі і голоду. Будь володаром для тих, хто помилково ці праз незгоду одлучився от Тебе. Приведи до пристанку правди і единства віри, каб хутко настала одна учарня і один пастир, а рекостю Твою безпечною свободою, даю всім народам супокой і згоду. Учини, каб на всій землі от краю до краю один узносився голос. Хвала Божому серцю, праз якое прийшло до нас збавлення, Йому хвала і пошана навіки. Амен. Молимся во всіх тих інтенціях, з якими ми приходимо сьогодні до подножа Матці Божої, нашої Пані Ясногорської. Подяка Матці Божої за отримані ласки з просьбою о поласці здоров'я, моці духа у хворобі для гонорати, а так само об опеці Божої і ласк Божих для Тереси, для її дітей і онуків, об ласці Божої милосердності для Андрея, позбавление от недобрых схильностей и становление на шлях збавления, об здоровье души и тела для Павла Склеповича и Петра Чаплинского, об опеці Матці Божої Ченстаховской и потребных ласк Божих для их, за святоров и сестер законных, працюючих у нашей парафии, с просьбой об дарах Духа Святого и опеці Матці Божої. Pod Twoją obronę Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, wszymi prośbami i racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakie złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Гетий величний сакрамент, ушануймо щиро все, тратить мод старое право, бо уже новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе, Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, да Отцу вечного святла. Amen. Молимся. Panie Boże, my z wiery wyznają, że Jezus Chrystus, jaki narodził się, dla nas Dziewy Maryi, był zamuczony na krzyży.
присутнічав на святейшym sakramencie, дазволь нам черпать з гэтай Божej krynicy plody wiecznego zbawienia, праз Христа Пана нашого. Amen. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала. Милость Божию сердце моим распали, о Пане, Духом Своим. Мы, браты у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить знов. Ми, брати у Христі, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить знов. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromie, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które z dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.